Вітаем, гэта дыктатары на палатно. Падкаст, у якім мы акунаемся ў жыцці і спадчыну сусветна вядомых дыктатараў. У кожным эпізодзе мы будзем даследаваць гісторыі тых, хто прыйшоў да ўлады, кіраваў жалезнай рукой і моцна паўплываў не толькі на сваю краіну, але і на ўвесь свет. У сённяшнім эпізодзе мы даследаем адну з самых жорсткіх і загадковых постацяў 20-го стагоддзя – Пол Пота. Пол Пот быў лідарам чырвоных кхмераў і арганізаваў адзін з самых жудасных генацыдаў у сучаснай гісторыі. Пад яго кіраваннем Камбоджа ператварылася ў кашмарны эксперымент аграрнага сацыялізму, які прывёў да гібелі каля 2 мільёнаў чалавек. Праўленне Пол Пота – гэта яскравы напамін пра разбуральныя наступствы экстрэмальнай ідэалогіі і абсалютнай улады. Сапраўдным імем Пол Пота было Салат Сар. Ён нарадзіўся ў 1925 годзе ў камбаджыйскай вёсцы. Ён паходзіў з даволі заможнай і вялікай сям'і, быў адным з 9 дзяцей у сваіх бацькоў. Дзяцінства Салат Сара прайшло ў вёсцы, але добрую адукацыю ў Пнампені ён усё-такі змог атрымаць. У Пнампені ён вучыўся ў адной з лепшых школ сталіцы і там вывучаў французскую мову. І ў далейшым гэта адыграла важную ролю. У 1949 годзе ён атрымаў стыпендыю на навучанне ў Францыі. У Парыжы ён вывучаў радыётэхніку і ўвогуле французская сталіца стала важным этапам у жыцці маладога Салат Сара. Шмат часу ён праводзіў з маладымі камбаджыйцамі, якія таксама вучыліся ў Францыі ў палітычных кружках камуністычнага кірунку. Там ён упершыню пазнаёміўся і стаў вывучаць марксістска-ленінскія ідэі, якія пасля аказаліся яму не такімі блізкімі. У Парыжы ён пазнаёміўся і з французскімі камуністамі. У 1953 годзе Салат Сар вяртаецца ў Камбоджу. Краіна была на той час французскай калоніяй. Францыя дамінавала ў рэгіёне сярэдзіны 19 стагоддзя. Французы кантралявалі асноўныя аспекты палітычнага і эканамічнага жыцця Камбоджы. А пасля Другой сусветнай вайны ўнутры краіны ўзмацніліся нацыяналістычныя настроі. Многія камбаджыйцы пачалі актыўна змагацца за незалежнасць праз палітычныя і ваенныя рухі. У год, калі Салат Сар вярнуўся на радзіму, Камбоджа атрымала незалежнасць ад Францыі. Прынц Сіанук стаў ключавой фігурай у гэтым працэсе. Пасля атрымання незалежнасці Сіанук абвясціў сябе каралём, а Камбоджу каралеўствам. Аднак праз некалькі гадоў Сіанук адмовіўся ад свайго каралеўскага тытула на карысць свайго бацькі, зноў стаў прынцам і пачаў удзельнічаць у палітычным жыцці краін. Так ён стварыў партыю Санггум, якая перамагла на выбарах, хаця тыя выбары праходзілі пад пільным наглядам каралеўскіх наглядчыкаў. І нягледзячы на тое, што каралём быў бацька Сіанука, прынц усё роўна заставаўся дэ-факта кіраўніком дзяржавы. Часы кіравання Сіанукам Камбоджай – гэта перыяд адноснай стабільнасці. Урад імкнуўся праводзіць рэформы, а сам прынц стараўся захаваць нейтралітэт і балансаваў паміж усходам і захадам. Разам з гэтым унутраная палітыка была неўстойлівай. Карупцыя, палітычныя рэпрэсіі і эканамічныя праблемы прывялі да росту незадаволенасці. Падпольныя рухі актыўна ўключаліся ў барацьбу. Знешнепалітычная абстаноўка таксама не спрыяла захаванню стабільнасці. Камбоджа знаходзілася ля В'етнама, у якім ішла адкрытая грамадзянская вайна. Камбоджа была таксама ўцягнутая ў канфлікт. Паўночна-в'етнамскія войскі выкарыстоўвалі тэрыторыю суседняй краіны для перамяшчэння і паставак. Напрыканцы 60-х амерыканская армія пачала бамбардзіроўкі камбаджыйскай тэрыторыі, там, дзе знаходзіліся базы В'етконга. Бамбардзіроўкі яшчэ больш дэстабілізавалі сітуацыю ў Камбоджы. На гэтым фоне камуністычны рух у Камбоджы пачынаюць падтрымліваць яшчэ больш. Камбаджыйская камуністычная партыя, вядомая нам як чырвоныя кхмеры, увогуле пачала партызанскую барацьбу супраць урада Сіанука. У той час Салат Сар працаваў настаўнікам у школе і ўдзельнічаў у камуністычным падпольным руху. Ужо ў 60-е гады ён стане адным з лідараў камбаджыйскіх камуністаў і ў далейшым будзе ваяваць не толькі супраць Сіанука, а супраць іншага ворага. У 1970 годзе генерал Лон Нол арганізаваў пераварот, скінуў Сіанука і абвясціў рэспубліку. Лон Нол атрымаў падтрымку ад амерыканскага ўраду, але ён сам сутыкнуўся з моцнай значнай апазіцыяй з боку чырвоных кхмер. Дарэчы, у барацьбе супраць Лон Нола камуністаў падтрымаў сам Сіанук, які пасля перавароту ўцёк у Кітай. Амаль ад пачатку пераварота генерала ў Камбоджы пачалася грамадзянская вайна, якая скончыцца толькі пасля таго, як чырвоныя кхмеры захопяць Пнампень. Грамадзянская вайна была даволі жорсткай, пацярпелі тысячы і тысячы чалавек. Аднак нават амерыканская падтрымка не дапамагла генералу Лон Нолу перамагчы чырвоных кхмер і іх саюзнікаў з паўночнага В'етнама. У 1975 годзе Лон Нол цалкам страціць кантроль над Камбоджай.
а ён сам уцякае з краіны, спачатку ў Таіланд, а затым у ЗША. 17 красавіка 1975 года чырвоныя кхмеры захапілі Пномпень. Іх перамога прывяла да ўсталявання аднаго з самых жорсткіх рэжымаў у гісторыі. Пад кіраўніцтвам Пол Пота Камбоджа перайшла ў эпоху рэпрэсій, масавых забойстваў і сацыяльных эксперыментаў, якія, у сваю чаргу, прывялі да гібелі мільёнаў людзей. Салоцар стаў Пол Потам. Ён так ніколі і не патлумачыў, чаму ён узяў гэта імя. А для новай дзяржавы быў абвешчаны пачатак новай эры, якую назвалі Дзень 0. Рэжым чырвоных кхмераў меў строгае падпарадкаванне і іерархічную структуру. Лідары выкарыстоўвалі кодавыя назвы для сваіх імёнаў, каб абараніць сваю асобу і пазбегнуць ідэнтыфікацыі. Напрыклад, Пол Пот быў брат 1. Братам 2 быў Нуан Чэа, другі па значнасці лідар кхмераў, галоўны ідэолаг і дарадца Пол Пота. Братам 3 быў Йенг Сары, ён выконваў функцыі міністра замежных спраў. Брат 4 быў Тамок, памянушцы мяснік, які быў самым вядомым і самым жорсткім палявым камандзірам кхмераў. Улада кхмераў складалася з цэнтральнага камітэта, які быў вышэйшым органам. У яго ўваходзілі ўсе самыя першыя браты і іншыя высокапастаўленыя кхмеры. Цэнтральны камітэт прымаў асноўныя палітычныя рашэнні. Цэнтральнаму камітэту падпарадкоўваліся рэгіянальныя камітэты, краіну падзялялі на рэгіёны, кожны з якіх імеў свой камітэт. У камунах і вёсках таксама былі свае камітэты, якія адказвалі за выкананне працоўных норм, размеркаванне рэсурсаў і кантроля над насельніцтвам. А ў чым была сутнасць палітычнай сістэмы, якую усталяваў Пол Пот? Чырвоныя кхмеры кіраваліся радыкальна камуністычнай ідэалогіяй. Яны імкнуліся стварыць аграрную утопію, дзе ўсе грамадзяне працуюць у сельскай гаспадарцы і жывуць у калектыўных камунах. Усе формы прыватнай уласнасці ліквідаваліся, грошы, рынкі і гандаль адмяняліся. Усе рэсурсы і прадукты былі павінны быць падзеленыя паміж насельніцтвам. Чырвоныя кхмеры выступалі за тое, каб людзі жылі ў сельскай мясцовасці, таму гарады эвакуявалі. Са сталіцы Пномпень за некалькі дзён выгналі ў вёскі некалькі мільёнаў чалавек. Інтэлектуалы, спецыялісты і гарадскія жыхары знаходзіліся пад пільным кантролем. Іх першымі пусцілі пад каток рэпрэсій і падштурхнулі да прымусовай працы. Мільёны людзей былі вымушаныя пакінуць свае дамы і перайсці ў працоўныя камуны. Там часта не хапала неабходных запасаў ежы і вады. Эвакуацыя праходзіла ў жорсткіх умовах, многія людзі паміралі па дарозе ад голаду і хвароб. У сельскай мясцовасці камбаджыйцы працавалі на палях, выконвалі цяжкую фізічную працу. Для чырвоных кхмер прыярытэтам стала вытворчасць прадуктаў харчавання і сельскагаспадарчая дзейнасць, але яны не разумелі і не ўмелі рабіць гэтыя прадукты харчавання. Працоўныя нормы для людзей у камунах былі вельмі жорсткімі. Многія людзі працавалі да 16 гадзін у дзень без адпачынку. Людзей падзялялі на некалькі катэгорый і ад ступені лаяльнасці мінулага чалавека залежала, колькі ежы ён атрымае. Па ўсёй Камбоджы забівалі, катавалі людзей, якіх падазравалі ў нелаяльнасці або ў сувязях з ворагамі рэвалюцыі. Самым вядомым сімвалам рэпрэсій стала турма С-21 у Пномпені. Яна была не адзінай у Камбоджы, але менавіта ў ёй утрымлівалі тысячы людзей, у тым ліку і замежнікаў. У С-21 выжывала не шмат людзей. Адным з іх быў аўтамеханік Цюмэй. Кхмеры арыштавалі яго па падазрэнні ў шпіянажы. У турме жорстка катавалі, каб прымусіць яго прызнацца. Ён выжыў толькі таму, што кхмерам патрэбны быў механік. У той турме аказаўся вядомы камбаджыйскі мастак Вааннат. Пазней, ужо пасля падзення рэжыму, ён стаў адным з галоўных сведак жорсткасцяў. За час кіравання чырвоных кхмер загінула да 2 мільёнаў чалавек, каля чвэрці насельніцтва краіны. Большасць гінула ад голаду і хвароб. Рэжым прывёў да амаль поўнага разбурэння эканомікі і сацыяльнай структуры краіны. Універсітэты, школы, храмы, культурныя аб'екты знішчаліся ці закрываліся. У 1979 годзе В'етнам уварваўся на тэрыторыю Камбоджы. Пасля серыі пагранічных канфліктаў в'етнамскія войскі хутка захапілі сталіцу і зрынулі рэжым чырвоных кхмераў. Пол Пот і яго прыхільнікі змаглі ўцячы ў джунглі, дзе працягвалі партызанскую вайну. У Камбоджы быў створаны прасавецкі ўрад, але краіна далей працягвала пакутваць ад разбурэнняў эканамічных цяжкасцей. Кхмеры вялі барацьбу супраць новага ўраду на працягу 80-х гадоў. Іх падтрымлівалі і замежныя краіны, Кітай і нават ЗША. У 1991 годзе ў Парыжы падпісалі мірныя пагадненні, якія прадугледжвалі заканчэнне грамадзянскай вайны і ўсталяванне міру ў Камбоджы пры дапамозе ААН. У сярэдзіне 90-х гадоў чырвоныя кхмеры пачалі распадацца з-за ўнутраных канфліктаў і ваеннага ціску з боку ўрада Камбоджы.
Многіх членаў руху захапілі ці яны здаліся самі. А самого Пол Пота арыштавалі яго таварышы. Яго абвінавацілі ў здрадзе і пасадзілі пад дамашні арышт. У 1998 годзе ён памёр ад сардэчнага прыступу. Але на ім гісторыя з пакараннем рэжыму не скончылася. У 2003 годзе ААН і камбоджыйскі ўрад стварылі спецыяльны трыбунал для расследавання і пакарання злачынстваў чырвоных кхмераў. У 2010 годзе кіраўніка турмы С-21 Каінга Гуека Іява прызналі вінаватым у злачынствах супраць чалавечнасці і асудзілі на 35 гадоў. У 2014 годзе на пажыццёвае зняволенне асудзілі Нуан Чэа, вядомага як брат 2, і Енга Сары, вядомага як брата 3. Дзякуй, што былі з намі, гэта лекцыі дыктатары на палатно.